Набыў я сабе новы iPhone. Я таксама. І вось што ты скажаш? Слухай, я чакаў, я памятаю, што было са мной, калі я... Для удакладнення 14+, не Pro, не Pro Max, 14+. Да, плюс, мне таксама плюс чорны. Я памятаю, якія былі ў мяне адчуванні, калі я з Android перайшоў некалькі год таму на iPhone XR. Калі ён толькі выйшаў, я яго набыў на старце, і для мяне гэта быў вау. Так. Гэта просто, я такі, чаму я гэта не зрабіў раней? Ведаеш, што зараз гэта як з Xbox 360 абнаўляцца на Xbox Series, ты такі, ну добра, Xbox. Вось гэта адчува... Не, калі паглядзець так, вельмі добры телефон. Мне ён вельмі падабаецца, у яго там добрая камера, добры экран і так далей. Але твае якія адчуванні? Ніякіх. Ну, то бок я таксама, калі я перайшоў са свайго Asus'a, які ў мяне быў 5 гадоў, на iPhone XR, я такі, вау, чаму я раней не карыстаўся гэтым? А зараз я набыў сабе iPhone 14+, і я такі, ну добра, ён стаў больш. Все, ніякіх такіх адчуванняў, што вау, гэта нешта новае. Ну, у тебя телефон цэлы быў, мой же зламаўся, у мяне выбару няма. Ну так. Таму што я ўпэўнены ў тым, вось калі я карыстаюся айфонамі, макбукамі, я імі карыстаюсь, пакуль яны не памруць. Толькі калі яны памруць, я мяняю яго на новы. З айфонамі ёсць такая тэма, што можа ёсць сэнс перасесці на 14, толькі калі у вас мадэль, якая ад 8 і малодша. Так. Калі у вас які-небудзь XR 11, 12, 13, вам нічога не патрэбна. Калі ён у вас працуе, ўсё, то... Я адзін дзень, мне мае сябры далі iPhone 5, просто, чтобы у мяне быў апарат, з якога можна тэлефанаваць і зайсці ў Telegram. Я магу тебе сказаць, што зараз ён на сваёй апошняй прашыўцы, і не памятаю, якая яго, 10, 6, 7, по-моему, нешта такое. І ён не цягне Telegram. Ён просто, ты яго... Ему балюча. Да, ты націскиваеш на іконку Телеграма, а ён просто разважае, ну, хвіліну, здаецца. Ну, мабуть, 1,5 хвіліны. У тебя просто висит телефон, его нельга заблокаваць, нічога, ён просто висіць. Ну, ось я адзінае, што розніца, якую я заўважыў, гэта экран. Так, экран вельмі неверагодны, калі параўноўваць з XR-ам. Бо, напрыклад, том же XR я іх параўноўваў. XR, ён быў для мяне асабіста, ён быў як-то такі тусклы, ведаеш, ось чагосьці от колеру ось не хапала яму. А тут, ну, добра, але камера гэта мне пабую. Я гэта не карыстаюся. Так, не, мне вельмі зручна. Можа толькі калі-небудзь номера машын для Лекса сфоткаць. Я фотаграфірую у асноўным, ведаеш, счётчыкі, лічыльнікі, газа, вады там та іншае. І цяпер мне не трэба ўключаць святло на кухні, каб зрабіць фотаздымак. Ведаеш, што даже калі ноч, я ўжо магу зрабіць гэты здымак і адправіць пані, якая мне здае кватэру. Так, ён, начная з'ёмка яго добрая, згодзін. Паважаны Александр. Паважаны Віталь, прывітанне. Прывітанне. Мы вас вітаем у падкасце першы гікаўскі, я не ведаю. Гікаўскі. Як нас толькі не абзываюць, я ўжо не ведаю. І Александром, і Віталём. І Алексеем. І Вадзімом. Ну так. Што нового здарылася на гэтым тыдні? Здарылася тое, што у апошнім выпуску мы забылі нашим паважаным слухачам распавесці аб тым, што трэба далучацца до нашага цудоўнага тэлеграм-каналу. Як мы так маглі? Так. Далучацца до нас на пляцоўках, на якіх вам зручна нас слухаць, заставляць свае падабайкі, адзнакі ў Apple подкастах та Spotify і атрымліваць чысцейшую асалоду ад нашай неверагоднай трасянкі. Слухай, мяне гэта вельмі крыўдзіць, таму што большасць за ўсё нас слухаюць на Apple подкастах, ну там амаль што 55% слухачоў гэта Apple подкасты, а там 30 адзнак толькі. І я такі, ну што вам, цяжка адзнаку паставіць? У нас на Spotify хаця б одну зорачку паставіць. Ну просто каб было для колькасці.
Я себе зараз таксістам адчуваю. Ставце адзнакі. Да, слухаеш, 5 зорак паставіш. Ставце адзнакі, таму што гэта вельмі прасоўвае падкаст, і без гэтага нам просто прыйдзе дупа хутка. І не будзе у вас больше трасяначнага падкасту на гікаўскую тэматыку. Так. Ну што, пагналі к навінам. Тыдзень выдаўся такі сабе. Зато шмат трэйлераў. Зато шмат трэйлераў, так. Як абмяркоўваць трэйлеры, я не ведаю. Ну, яны ёсць і ёсць. Я цябе дапамагу. Слухай, тут на фоне поспеху Edge Runners, калі памятаеш, было такое аніме. Ну ты, канешне. Вось, у CD Projekt Red будуць разважаць аб планах на іншыя трансмедыйныя праекты. То бок яны не будуць працягваць Edge Runners ўсё-такі. Усё ж таки не будзе другого сезона з іншай гісторыяй, хаця чаму? Слухай, мне здаецца, яны просто прыйдуць до таго, што яны ўзялі сусвет кіберпанку. Яны такія, мы будзем піліць у гэтым сусвеце, але толькі вось будзе асобнай гісторыі, ўсё. Па Ведзьмару была анімэха, калі памятаеш, пра Весеміра маладога. Ага, дзякуй. Дзякуй. Не, таксама я паглядзеў, я не быў уражаны тым, што адбываецца ў ёй. Але ж яна была, мне просто цікава, мабыць, яны ж распрацоўваюць нового Ведзьмара. Некалькі новых Ведзьмароў, калі быць дакладным. Яшчэ і з ген-версіяй. Яшчэ і з ген-версіяй. Зараз мы паразмаўляем з тобой пра нас ген-версію. Просто цікава было б, калі бы яны аддалі на аутсорс якой-небудзь моцнай студыі што-небудзь рабіць па Ведзьмаку, таму што Ведзьмар той же свет, як і Night City, напрыклад, дзе можна рабіць усё, што ты можаш. І гісторыя пра Ведзьмара, яна ж не толькі пра Ведзьмакоў і там волшебнікаў, тры смеры Гольта і так далей. Там же можна распавядаць гісторыі просто звычайных людзей. Ну, слухай, зараз же выходзіць, быў трэйлер серыяла, які выходзіць за 1000 гадоў да ўсяго таго, што здарылася ў Ведзьмарэ. Ось, і зараз яны распрацоўваюць гэты серыял да таго, як атрымаўся гэты іх выбух. А там звычайны серыял, там не мультсерыял, мне здаецца. Не, звычайны серыял. Ось. Які там выбух у іх быў, што калі ўсё гэта перамяшалася? Там быў выбух, дзякуючы якому з'явілася магія. Я не памятаю, як ён называецца. Яго там асабістая назва якая? Сліяние сфер ці нешта такое, я ўжо не памятаю. Я вельмі даўно. Чаму выбух? Я вельмі даўно чытаў кнігі Ведзьмара і не перачытываў іх шмат часу, таму што, здаецца, трэба гэта зрабіць. Але калі б яны былі на лацінкі? На беларус. Калі б выдала беларуская лацінка, канешне, добра. Так. А ёсць адзін лайналак, які... Адкажы я, курва, што з табой не так? То бок у нас уже другі выпуск, гэта будзе замяніць расстрэлам, так? Ну так. Мы, мне здаецца, ведаеш, мы засумавалі просто позамяніць расстрэлам. Мы просто павернемся к істокам і ўсё. Да. Джинглу стары возьмем. Слухай, я яго згубіў. Згубіў усё ж такі. Ну, мы можем выразаць з падкасту, напрямую. Як варыянт, так. Ну вось, і што яны зробяць, што яны будуць рабіць, я не ведаю, якія ў іх яшчэ сусветы. Да ніякіх у іх больше няма сусветаў. Вось два сусветы, які можна столькі гісторый піліць, просто адну на другой. Але ж з Ведзьмаром там трэба дамаўляцца з панам Сапкоўскім, які... Слухай, мы бачылі, як Netflix з ім даму... Ну так, грошы. Зносіны, CD Projekt вогуле не вельмі добрыя. Не, яго добрыя зносіны, калі яму плацяць грошы. Гэта ж пан Сапкоўскі. Мне здаецца, што пан Сапкоўскі, калі трэба, і лайна наверне, каб яму грошай далі. Таму што, а вось колькі год он не піша Ведзьмара? Другі сезон Ведзьмара спадабаўся. Вось он лайна на лапаці сажраў. Ці што, другі сезон Ведзьмара гэта жудасны жах, лайно, пізда і яшчэ шмат эпітэтаў, якія я магу падабраць, таму што выпусціць цалкам сезон філераў, просто забіўшы на кнігу. Навошта яны забілі Ламберта? А як же Ламберт хер маржовы, а?
Ну просто, ну слухай, пан Сапковскі сказаў, што гэта было ўсё вельмі дакладна па кнігам. Па якім ён не сказаў. А пан Сапковскі кнігі чытаў сам? Мне просто цікава. Гэта як у нас пытаць, ці слухалі мы наш падкаст. Не. Не слухаем. Нам хапае. Я уключаю першы выпуск, самы першы выпуск, это каб паслухаць, якое лайно гук. Я такі: о, Лёха, як ты гэта рабіў? Я не ведаю. Адкульсьці ў цябе рукі раслі? Ну, слухай, можа, калі-небудзь ты пра гэтае будаш казаць тое самае. Але я не ведаю, якога ўзроўня тады мусіць быць гук. Як у цёмнага лёсу. Мы просто падкаст для прасоўвання іншых падкастаў, я зразумеў. Ну так. Навошта увогуле нас слухаць, калі можна слухаць іншыя падкасты? Так давай павернемся же да CD Projekt Red. А то мы далёка адышлі ад темы. Раней CD Projekt Red пацвердзіла, што план на другі сезонаў у Edgerunners няма, бо гэта скончаная гісторыя. Ну так, гэта я цалкам згодзін, але як я і казаў, я не ведаю, ці яны уяўляюць сабе тое, што калі ў іх просяць яшчэ сезону па кіберпанку, яны, можа, думаюць, сидзяць такія: яны хочуць, ім спадабаліся героі. Так, ім спадабаліся героі, яны хочуць асобна гэтую гісторыю даведацца. Што там далей з імі адбылося. Але мне здаецца, што большасць проста чакае новых гісторый знайсці і ўсё. Бо гэта вельмі цудоўны сеттинг. Я бы паглядзеў якую-небудзь гісторыю пра Джоні Сільверхенда, якую не распавялі ў гульне. Просто які-небудзь маленькі спін-офф, дзе бы яны б дамовіліся з Кіану Рыўзам, каб ён сам сабе агучыў. І мне здаецца, было б вельмі добра. Ну, не ведаю, я ў гульню не гуляў, мне гэты персонаж не вельмі блізкім, не вельмі цікавы для мяне. Ну ён, я разумею, чаму ён табе цікавы. Таму што ён музыкант, таму што ён роцкер. Вось. Не, у мяне ўжо гэта прайшло. Уже шмат часу. Дзіцячы максімалізм гэты. Вот. Здаецца, што працяг Edgerunners мы будзем чакаць недзе ў 2077-м. Адсылкі. Чаму бы і не. І тата у гэтым інтэрв'ю вельмі цікавая рэч была, што у ім жа яна пацвердзіла, што рэмейку Ведзьмара будзе адкрыты свет. Першай часткі. Кажется, да, гэта кажуць пра першую частку Ведзьмара, і туды дадуць адкрыты свет. Гэта будзе, мне здаецца, недзе пасярод трэцім Ведзьмаром та чацвёртым Ведзьмаром, які яшчэ не выйшаў, таму што гульні выйдуць там прыблізна ў 1 год. А вось я не памятаю, хіба у першым Ведзьмары няма адчыненага суміру? Там, ведаеш, там як у Neverwinter Nights. Мне здаецца, яно як у Fable было. Там адчыненыя лакацыі, ты з лакацыі можаш пераходзіць на лакацыю, і там была такая мапа, і па гэтай мапе ты можаш пераходзіць ужо... Ну, там не фаст-трэвелам, просто ў іншую лакацыю. І яны ж спрацоўвалі гэта ўсё на рухавіку Neverwinter Nights першага, і па гэтаму там ёсць такія абмежаванні. Яны, я так разумеў, хочуць зрабіць Ведзьмара 3, толькі Ведзьмар 1. Ведаеш што, у першого Ведзьмара вельмі маленькі свет. Калі вось глядзець на Open World, то просто зрабіць Open World з тых лакацый, якія былі, ну, гэта не мае ніякага сэнсу, таму што гэта будзе ў вельмі маленькі. Мне здаецца, што ў першым Ведзьмаре яно не адчувалася. Гэта па размерам не будзе даже як Скелье. Мне здаецца, што ў першым Ведзьмары яно не адчувалось закон таго, што шмат заданняў. Ты ўвесь час па гэтай лакацыі бегаеш, такі, бля. Ну, калі ты памятаеш яшчэ, якія квесты былі ў першым Ведзьмары, яны не былі... Прынесі, подай, ідзі. Так, яны не былі верхам просто некага цуда, ніяк у трэцім Ведзьмары, таму што я калі зараз праходжу трэцяга Ведзьмара, для мяне я такі вау, так можна было, і так можна было. Там іншы час можна загубіць тую тэму, што у цябе ёсць галоўны квест і просто выполняць толькі дадатковае заданне. Ну, слухай, першы Ведзьмар ўсё адно вельмі такая значимая гульня,
цэлым, і калі яны зробяць Нет, тое, добры што рэмастер, гэта веха эпохі, гэта, канешне. так. Таму што Ведзьмар так пачынаўся, і, канешне, калі дакладна глядзець... Галоўна, каб ён такі не загінуў. Калі дакладна глядзець на тое, што гэта гульня прынесла ў сусвет, канешне, яна не на той момант гэта не AAA гульня. Таму што ўсё ж такі першая AAA гульня CD Projekt Red гэта другі Ведзьмар, які я праходзіў на Xbox 360, і які быў у такім кепскім стане, мабыць, горш за Кіберпанк, калі ён выйшаў. Таму што мне ў яго атрымалася пагуляць праз год, мне здаецца, пасля таго, як яго набыў, таму што толькі калі пралецелі ўсе патчы, якія толькі былі, толькі тады я пагуляў другого Ведзьмара на Xbox. Таму яны паспрабуюць проста з даволі бюджэтнай гульні зрабіць AAA тайтл, і, мабыць, к гэтаму тайтлу яны зробяць нейкія такія падтрымальныя серыялы. Яны ж за серыял Edge Runners і новага патча, яны ж выйшлі, мы пра гэту навіну распавядалі, яны выйшлі ў топы Steam зноў, і зараз у CD Projekt Red адзін з найлепшых дэкад было па выручке. І, канешне, вельмі цікава, што будзе далей, таму што яны ўсё ж такі застаюцца на плаву, і яны выбралі тую ж мэту, што выбралі калісьці Hello Games са сваім No Man's Sky, і яны выбралі дапіліваць свае гульні. І, як я і казаў, так... Но так, ведаеш, што так і было заўсёды, таму што... Ну, CD Projekt так, бо CD кожная гульня была такая. Ніколі яны не выпускалі добрыя гульні, каб яны былі добры адразу. Спомні трэцяга Ведзьмара. Па-першае, трэці Ведзьмар зараз не выглядае так, як ён выглядаў на старце. Потому что там увогуле перароблены весь інтэрфейс, увогуле перароблены весь баланс, перароблены. Там же было вельмі шмат эксплойтаў, я памятаю, калі там кароў можна было біць, набіваць себе левел гэтым. Потом прыходзіў... Гэта пасля яны ввели демона, які зараз, калі забіваць гэтых кароў, прыйдзе демон, які заб'е тебе. А раней гульцы просто забівалі гэтых кароў, і пасля гэтага выхадзілі з першай лакацыі 30-м левелам. Гэта як у Скайрыме, памятаеш? Слухай, мне здаецца, што там яно больш на грошы было. Ці на грошы? Мне здаецца, яны шкуру прадавалі. Так, мабыць, шкуру прадавалі. Ну, увогуле, і гэта быў вельмі дысбаланс. Але, ну, гэта як у The Elder Scrolls, людзі просто спамяць якім-небудзь заклінаннем, каб павышаць узровень. Мне здаецца, што калі браць гульні Bethesda, то уся цікавасць да гульні Bethesda створана за конт таго, што ў іх шмат багаў, якія бываюць час ад часу вельмі кекісныя. Ну так. Ну і ты такі, ну добра, тут што? Тая ж тэма, калі там што-небудзь на галаву надзець і пачаць красці. Так. І гэты ж баг працуе да сіх. Так, яго не выправілі. Ці гэта не баг? Или ты ведаеш баг з патэльняй? Не. Ты калі бераеш патэльню, ты трымаеш ее ў руках, так, ну, каб камеры, і ты падыходзіш к стенке, і тебе праціскивае праз стенку. І ёсць людзі, якія з гэтай патэльні ўсю гульню прайшлі. Цудоўна. Ну, чаму не? Што, чакаць будзем што-небудзь ад CD Projekt Red? Слухай, я б паглядзеў што-небудзь яшчэ ў сусвеце кіберпанку. Я б паглядзеў яшчэ што-небудзь у сусвеце Ведзьмара. Ну, у сусвеце Ведзьмара, ну, ведаеш... Але у сусвеце Ведзьмара не атрымліваецца. Ты памятаеш, што вось нават зараз, што адбудзецца з серыялам, калі замест... Як яго? Вось толькі што памятаў. Генры Кавіла прыйдзе іншы актор. Ну, там же увогуле, мне здаецца, адбудзецца нейкі жах у фанатаў. Тое, што мы цярпелі мільфгарцаў у форме машонкі. Так. Ты ведаеш, што гэтую броню дадалі ў гульню? Так. Я бачу, гэта цудоўна. Зато з DLSS. Так, накачалі... Палепшылі графіку, каб... Накачалі модаў. Слухай, пра тое, што яны ж робяць Next Gen версію, а яны ж правялі імпрэзу, і на гэтай імпрэзе паказалі, як будзе выглядаць гэта. І як табе, ты паглядзеў? Так. Што-небудзь змянілась?
яно зразумела, што змянілася асвяшчэнне. Крыху дадалі там, дзе трэба, крыху убралі там, дзе не трэба. Але ёсць мод, які робіць роўна тое ж самае. Вось, это першае, што я падумаю, ну просто ўзялі папулярныя моды і ўключылі яе ў гульню. Так, яны просто набылі іх, яны купілі папулярныя моды, якія, ну, палепшаюць графло і яшчэ нешта. Цікава, як распрацоўшчыку ў гэтым моманце, гэта ж твой праект, для якога людзі робяць дадаткі, ці трэба набываць правы, ці просто можна ўзяць і дадаць. Слухай, мне здаецца, дзесь хадзіла інфармацыя, я не памятаю, можа гэта брехня, тое, што яны набывалі гэтыя моды, яны іх куплялі. Вось. Але за гэта... І самае цікавае тое, што на старонкі ў Steam напісана тое, што вы можете атрымаць Next Gen мод да 14 снежня. А пасля? А што будзе пасля? Пасля яго прыйдзецца набываць? Не, там, разумееш, там напісана, што калі вы набудзеце гэтую гульню, то Next Gen мод вы атрымаеце бясплатна да 14 снежня. А як далей ён будзе распаўсюджвацца? Не ведаю. Ты асобна будаш набываць гульню і асобна да яго гэты як патч? Мабыць, памятаеш, як яны агучку на кансолях распаўсюджваюць? Тое, што ты пампуеш асабіста? Да, ты адразу пампуеш гульню, а пасля гэтага пампуеш агучку. І, мабыць, неяк так. Я не ведаю, я вось пагляджу, калі ён выйдзе на кансолях, таму што ПК ў мяне няма увогуле, на якім можна гуляць, я гуляю толькі на кансолях, і вось цікава. І вось, блядь, ведаеш, што цікава? Чаму на Switch няма такога? Не, там жа ёсць нешта. Не, на Switch увогуле нічога няма. На Switch застаецца тая самая гульня, якая заставалася. Не, на Switch таксама штосьці дадаюць. Да? Так. Ну, тады я яшчэ і Switch. Ну, слухай, на Switch яна ў мяне ёсць. Але я не памятаю, ці... Мне здаецца, што з графлом там нічога няма ніякай сувязі на Switch. Там можа які дадатковы контент да гэтая броня. Машоначная. Машоначная, так. Цудоўная. Ну, прапаную на гэтым з CD Projekt Red скончыць. Так, у нас там збіраюцца Twitter выдаліць з App Store. А ўсё чаму? А таму, што... А ніхто не кажа чаму. Збіраюцца выдаліць таму, што вельмі шмат, зараз жа зволілі вельмі шмат людзей, якія вялі мадэрацыю ў гэтым твітары, якія выдалялі розны контент, і плюс такі Twitter гэта адзіная сацыяльная сетка, у якой яшчэ не забаронена порно. Калі што, у Твиттары спакойна распаўсюджваюць порно, там вельмі шмат OnlyFans-мадэляў, якія набіраюць сабе... Навошта камусьці распаўсюджваць порно ў Твиттары, калі ёсць бескаштоўны порнхаб? Навошта распаўсюджваць порно, калі ёсць News4? Ой, слухай, гэта для мяне асабістая боль. Бо, ну, я пакуль што нікога не бачу там. Зраблю рэкламу Мастадону. Ці што на сервере VKL World ужо заявіліся першыя нюцы. Далучайцеся. Там ёсць порнокомікс нават. На беларускай мове. Я бачу. Таму далучайцеся да нас і падпісвайцеся. Так, там цудоўна, там весела. Увогуле Ілон Маск заявіў, што Apple прыгразіла прыбраць Twitter з App Store і нібыта не патлумачыла прычыну. Мне здаецца, што гэта з-за таго, што парушэнне правіл. Ну і здаецца тое, што Apple не адупляе, што ў Твиттэры зараз происходзіць і як далей соцсетка будзе сябе адчуваць і што з ёй будзе. Усё ж такі я не ўпэўнены у тым, што Twitter трэба хараніць, але ўжо зараз, дзень таму, гэта не папала ў нашы шоу-ноты, Ілон Маск сказаў, што ў яго ніякіх праблем з Apple няма, што они нічога не збіраліся выдаляць і што там прабачце мяне, будь ласка. Ну, зараз можа яны забараняць пісаць слова на букву N. Як гэта было? Нахіцца? Так. Негроні. Вельмі добры коктейль. Вельмі добры напой, так. Мне вельмі падабалася. Мне вось, калі казаць пра негроні, мне вельмі не падабаюцца салодкія коктейлі. Ой, так, слухай. Мне падабаюцца ці горкія, ці, ведаеш, такія терпкія.
Вось Негроні гэта было Мне лепшае. вельмі падабаўся ўвесь час Old Fashion. Old Fashion таксама. Так, гэта вось З салодкіх неўмяручая класіка. адзіны салодкі коктейль, які мне падабаўся за ўвесь час, гэта Long Island, таму што гэта класіка. Ой, не, слухай, для мяне гэта нейкае вар'яцтва. Мне вось Не просто салодкіх я растлумачу чаму. Ты выпіваеш адзін Long Island і ты такі касы. Вось, так, гэта вар'яцтва. Мне больш з салодкіх падабаўся шот зялёны мексіканец. Ой, я такога не ведаю. Ну вось, гэта... Вось наколькі нам не цікавы Ілон Маск, што мы пачалі пра коктейлі. Ну так вось, цікавая гісторыя гэтага коктейлю стварэння, шота. Гэта шот, які быў створаны в Украіне. Там у адзін з бараў прыйшла вельмі вялікая партыя, калі я не памыляюсь, дынных лікёраў. І яны не ведалі, што з гэтым рабіць. І яны проста паклалі гэты дынны лікёр, зверху налілі ці самбукі, ці яшчэ нешта, ну таксама штосьці такое. Не вельмі салодкае. І выйшаў вельмі добры шот, вельмі смачны. Ён такі терпкі, кісленькі, такі. Мне здаецца, я калі п'ю, я нешта такое п'ю у бары квартірнік. Квартосе гэта вельмі цудоўны зелёны мексіканец. Гэта самы смачны зелёны мексіканец, ну, які мне здаецца, я яго піў там. Хочу нагадаць, што Лёша не п'е некалькі гадоў, а я, мне здаецца, ўжо крыху меней за год. Ну так. Я 4 года адсвяткаваў трэзвасці. Квартос гэта прям one love моя. Ну, то, я там вельмі шмат часу назад быў. Вось, давай давай звернемся да Твиттера, таму што у канцы лістапада Ілон Маск абвясціў аб амністыі розных фрыкаў, якія былі забанены ў Твиттэры. Напрыклад, Канье Уэст. Навошта? Але ты ведаеш, з Канье Уэстам ён прыйшоў у Твиттер і быў забанены праз дзень зноў, таму што ён запосціў зорку Давіда, і ўнутры гэтай зоркі Давіда была свастыка. І я такі, вось за гэтым мы ўвогуле мусім назіраць. Да, мусім назіраць. Разбанілі Трампа, мы пра гэта казалі. У Трампа ўжо больш 6 мільёнаў падпісчыкаў, хаця было 60 з херам. Цікава, на 10 мільёнаў ён нюцы свої пакажу. Здыме парык. А там просто лапшичка Ролтон такая. Make Twitter great again. Не ведаю. І я сачу зараз за Твиттером, просто ведаеш, як за таким вялікім шапіто, дзе атрымліваю. Мне просто вельмі падабаецца, што з Твиттером некая халера атрымліваецца, а пры гэтым Твиттер жыве і пахне просто. Камьюніці Твиттера просто... Да, вось беларускамоўнаму камьюніці Твиттера яму просто ўсё гэта да халеры. Яны жывуць самі па сабе. І мне гэта вельмі падабаецца. Таму калі Твиттер зачыніцца, застанецца толькі там беларускамоўная камьюніці і украінскамоўная камьюніці, каб сарацца друг з другом. Адзін на аднаго лаецца, так. Ой, не, мне гэтыя срачы, я ввогуле стараюсь не ўдзельнічаць ні ў якіх. Ну яго дупу. Ой, я вельмі шмат часу не адказваю на каментары. Я адказваю на каментары, вось калі мне пішуць, дзе падкаст, я пишу пайшоў у дупе. У дупу ідзі, таму што падкаст будзе тады, калі ён будзе. Ніхто не ведае, тут як зоркі зложыцца. Ну, ведаеш, што мы выходзім кожны тыдзень. Ну, слухай, у нас бываюць... Быў перапынак, конечно. Але не на некалькі месяцаў. Але давай зараз не пра гэта, а пра тое, што Дысней можа страціць на мультфільме «Дзіўны сусвет». Што гэта за мультфільм? Як мінімум $100 мільёнаў. Вось у меня таксама такое пытанне. Ты бачыў дзе-небудзь рэкламу гэтага ўсяго? Па-першае, глядзі, мы ўжо яксьці размаўлялі аб тым, што Дысней большасці сваёй яна бярэ якісьці гатовы шкілет сюжэту і на яго нацягвае Мулан, Покахонтас, ўсё, што было. І вось я ўбачыў толькі скриншоты гэтага цудоўнага тварэння. І што я зразумеў, што яны просто-напрост зрабілі яшчэ одну сямейку Круц, калі памятаеш, ты не памятаеш, я зразумеў. Быў такі мультфільм
калі гэта можна назваць увогуле. Мультфільмы содержачы прадукт. А сямейка Круц гэта пра сям'ю, як бы дзіўна не казалось, і якая жыла ў каменным стагоддзе. І просто як яны выжываюць, там маленькая гісторыя кахання і ўсё такое. І вось я паглядзеў, ну там же той же самы канцэпт, як мне здалось. Там таксама каменнае стагоддзе ідзе. А ты пачакай, яны потым яшчэ і фільм здымуць па гэтаму. Ну гэта ж нейкая лайно. Навошта так рабіць? Такая Фільм «Мулан» глядзеў? Фільм? Ой, не, дзякуй. Не, я глядзеў яго, але ведаеш, адным вокам, бо мне так не цікава было. Яны так яго ўбілі. Просто я ведаю, што гэта твоя асабістая боль. Вось слухачы не разумеюць, але калі мы глядзелі яксьці «Мулан» у Лёшы дома, ён яго ўсяго перасказваў. Я яго на памяць памятаю увесь. На памяць памятаеш? Ну так. Не, реально, я памятаю усе песні, я памятаю дыалогі. Я магу зараз размаўляць з дыалогамі з «Мулана». Не трэба, дзякуй. Мушу, вставай! Я воскрес! Ну вось так. Хто зробіць пераклад «Мулана» на беларускую мову, таму Лёша адсмакчы. Добра, я згодзін. Вось. Сам фільм стартаваў у США у выходныя у час Дня падзякі. Ці памятаеш, у іх ёсць такі празднік, і стартаваў ён з вельмі тэматычна 18 мільёнаў даляраў ён зарабіў, і дзесьці за наступны тыдзень, які яшчэ будзе, ён заробіць яшчэ 30-40 мільёнаў даляраў, а для акупаемасці трэба 100. Ну гэта я не ведаю, чаму няма нікаго у кіраўніцтве Диснея, які б такі сидзеў. Хлопцы, мы робім лайно. Ну, новыя ідэі патрэбны нам. Хаця, слухай, гэта карпорацыі. Тады бы яны зачынілі «Зорныя войны». Таму што канцоўка Андара... Чаму ўсім падабаецца, табе не падабаецца? Там няма бібліятэкі. Слухай, «Мандалорец» добры серыял, але ў ім таксама няма бібліятэкі. Слухай, з «Мандалорцам» што было? Я паглядзеў першы сезон «Мандалорца», і мне больш-менш спадабалось. Але калі я пачаў глядзець другі сезон «Мандалорца», а туды, ведаеш, па-першае, калі здымалі «Мандалорец» першы сезон, у іх было мала грошай. Потым ён стрэльнуў, і туды грошы адсыпалі. Калі в яго адсыпалі грошай, ён просто стаў такі неатмасферны. Гэта просто тыповы серыял ад Дисней. І ты глядзіш на яго і такі, а дзе душа, дзе все гэта? Ну там ёсць маленькі гэты Бэйбі Йода, і ўсё вам хопіць. Ну так. Таму я да сіх не глядзеў другі сезон «Мандалорца», таму што я не ведаю, мне здаецца, я на першым скончыў, я больш не глядзеў яго. Ну, бо мне там просто уже часу не было, а потым і ўжо яксі не павернуцца. Апошні серыял, які я цалкам паглядзеў, 2 серыялы, які я цалкам паглядзеў ад Диснея, гэта «Месяцовы рыцар», які мне спадабаўся, і нешта яшчэ я глядзеў. «Локі». Локі мне таксама спадабаўся, таму што яго такая незвычайная ідэя. Канешне, тое, што Локі можа закахацца ў Локі, гэта самая тэма. Раю паглядзець, ці што, калі вам нечага рабіць увечара. А наконт Диснея і «Дзіўнага света», гэта ж адзін з самых горшых дзебютаў для Дисней за апошнія 20 год. За апошнія 20 год у іх былі там факапы. Я не ведаю, мне здаецца, што Дисней з хуткім часам просто ён ведаеш, што нічога не можа быць горш, чым «Болт 2» ці «Мулан 2». Ты глядзеў «Мулан 2»? Гэта такое лайно. Слухай, я нават не памятаю «Волт 2». «Волт»? Или «Болт»? «Болта». Мультфільм пра сабаку на Алясцы, якая дастаўляла лекі для дзяцей. Я зразумеў. Я першую частку нават не глядзеў. Першая частка вельмі неверагодная. Ён такі, ведаеш, ён вельмі атмасферны, вельмі халодны. Гэта незвычайны мультфільм для Диснея, таму што гэты мультфільм, ён такі, ён даволі дэпрэсіўны. Ну, большую частку. У яго, канешне, хэпі-энд у канцы, але калі ты яго глядзіш, там вельмі шмат такіх падзей, якія адбываюцца з галоўным героем. Ну, іх раней шмат было такіх.
Гэта зараз хэпі-энд на хэпі-эндзе. Ну вось так яны вырашылі, мне здаецца, што вось трэба Больш на дзяцей рабіць. давіць. Гэта як другая кампанія называецца, якая здымае вось мультфільмы, так, Pixar. У Pixar таксама адна і тая ж формула. І адна і тая ж формула падзей, і вось там, напрыклад, пра Коко мультфільм, калі ты яго глядзеў. Ой, слухай, ну неверагодны. Ён добры. Але па яму можна заўважыць адну тэму. У іх усе мультфільмы, якія выходзяць зараз, вверх, што там яшчэ выходзіла. Я не вельмі разбіраюся ў тым, што выходзіла ад Піксара, но вось у іх усе мультфільмы давяць слезу. Усе мультфільмы. Валлі, напрыклад. Так. І мне не падабаецца гэта, таму што вось быў добры прыклад, калі існавала гэта студыя, глядзеў калі-небудзь «Тытан пасля гібелі зямлі». Так. Гэта неверагодны мульцік, які праваліўся ў пракаце, таму што тады прыйшла 3D-анімацыя і ўсё такое, але зараз, калі ты яго глядзіш, ён глядзіцца вельмі бодра. Ну, слухай, калі я памятаю, ён лічыцца аднім з горшых. Просто. Ніякі. Але я не памятаю. Таму што ён не зарабіў грошай. Ён мне ў дзяцінстве вельмі падабаўся. Так ён і зараз вельмі добры, але просто ён не ў той момант выйшаў. Не, але гэта вельмі смелы эксперымент. Мне, ведаеш, мне дападобы больш такія працы, ось калі глядзець мультыплікацыю. Мне вельмі спадабаўся «Востраў сабак» ад Уэса Андерса. Ой, я не глядзеў. Гэта шыкоўны мультсерыял. Ой, мультфільм. Ось, «Востраў сабак» вельмі цудоўна. Таксама прабірае час ад часу. Потым «Караліна ў краіне жахаў». Вось, таксама вельмі добра. Вось мне такое крыху бліжэй, чым вось гэтае Дысней. Вось дай мне зараз по той бок агароджы. Я такі так. Гэта вельмі не, ну, конечно. Я любы мультсерыял, мультфільм гатоў прамяняць на гэтае. Не, ну, конечно, там. Ну, гэта не тая гісторыя, таму што гэта не тыповы мультфільм і мультсерыял, таму што ён... Я калі яго першы раз глядзеў, я яго з першага раза не змог расмактаць харашэнька, але калі я даглядзеў до фінала, я такі, так. Вось так. Адразу на ўсё адказы. Так. І вось і тое, што ён цябе трымае заўсёды ў тым, што ты нічога не ведаеш, гэта вельмі, конечно, неверагодна. Для мяне... Вось гэта як... У Disney быў вельмі смелы эксперымент, гэта Gravity Falls, які Алекс Хірс зачыніў на другім сезоне. То бок не Disney зачыніў гэты серыял, а зачыніў сам Алекс Хірс, таму што ён не захацеў гэта ператвараць у канвейер. Пабачымся наступным летом. Ну так, як ты балюча сделал. Канешне, Gravity Falls гэта, ну, ведаеш, што Gravity Falls ён вельмі арыентаваны на гіку, а не на дзяцей. Гэта як з «Часам прыгод». Ну, ось такая дарослая мультыплікацыя. Так. Мультыплікацыя для дарослых. Ты «Час прыгод» глядзеў? Так, конечно. Пра Фіна і Джейка. Цудоўна. Вось там тое ж сама. Але пад канец такое адпраўкі на Dungeons & Dragons, на старыя гульні, на старыя фільмы і так далей. Вельмі неверагодна, але так, пад канец ён вельмі скаціўся і я яго, мне здаецца, даже не даглядзеў, я паглядзеў до 5-го сезона. Ну, слухай, цяжка, мне здаецца, трымацца на плаву усім тым мультсерыялам, просто нават асабліва, калі ты частка Cartoon Network, так. Калі ты частка Adult Swim, так. Які таксама ўходзіць у... Ну, слухай, з Adult Swim працаваць па чутках не вельмі і цяжка. Яны такія рабіць. Таму што Adult Swim арыентаваны на дарослы контент. А ўсё ж такі «Час прыгод» выходзіў на Cartoon Network, і гэта вось ведаеш, як для Nickelodeon выходзіў «Аватар». І вось «Аватар», ён вельмі балансуе на той мяжы, дзе ты ўсё ж такі дзіцячы контент. Там распавядаецца пра вайну. Ну так, але гэта дарослае кіно, ўсё ж такі, ну, дарослы мультсерыял. І вось гэта не смагла ўтрымаць «Легенда пра Кору», таму што калі мы глядзім «Легенду пра Кору», яна ўсё ж такі балансуе больш такі у дзіцячы серыял, нібы чым нешта такое дарослае.
І зараз я пераглядываў, я просто калісьці не мог заснуць і пераглядываў першыя серыі легенды пра Анга, і яны дасіх, і хоць яны зняты ў 4:3, там вельмі старая анімацыя, вельмі танная анімацыя. Слухай, там цікава назіраць за тым, як персонаж ён расце. Так. Ввогуле за гісторыяй у легенда аб Анге, так, вельмі цудоўная гісторыя. І Што вось, я не магу сказаць пра Наруто. І вось усё гэта адзначае тое, што ёсць шмат дзіўных мультфільмаў, якія можна паглядзець, акрамя дзіўнага света ад Disney. Гэта так, гэта вар'яцтва нейкае. А што табе не падабаецца ў Наруто? Наруто гэта неверагодна. Я не ведаю, мне не падабаюцца гэтыя цэлым гэтыя жанры, калі ведаеш штосьці значымае адбываецца, але на персонажа гэта ўвогуле ніяк не ўплывае. Вось. Мне такое... У гэтым сэнс усіх гэтых гісторый. Таму што чым адрозніваецца там японская анімацыя ад амерыканскай анімацыі. У японскай анімацыі ніколі падзеі не ўплываюць на галоўнага героя. Ну слухай, ёсць той же самы Хелсінг. І што, Хелсінг, ты хочаш сказаць, што сам Алукард неяк змяняецца? Змяняецца. Як? З падзей на падзею ён змяняе, ён становіцца больш жорсткім, калі кагосьці трогаюць, там, не ведаю. Нет, ён заўсёды быў такім. Просто ён стаў больш чалавечным, калі пачаў супрацоўнічаць з дзяўчынай. Ну, але як дзяўчына змянілась таксама. Просто з паліцэйскай, якая нічога не можа, да... Ну так, ладно, добра. Здесь, конечно, так. Але калі мы паглядзім на іншы там ісікайнае анімэ, там ператварэнне бездомнага і так далей, падзеі іх не мяняюць. Яны просто ён становіцца дарослым, канешне, але у яго ёсць мара, і гэтая мара ніяк яму не перашкаджае. То бок усялякія падзеі, вось як з Наруто. Ты можаш забіць яго настаўніка, ты можаш забіць яго друзей, можаш разрушыць яго вёску. Але гэта не зменіцца. Але Наруто ўсё роўна будзе хацець быць Хакагі. У гэтым сэнс. І так з большасцю анімэ праисходзіць. Тыя анімэ, якія арыентаваны на амерыканскі рынок. Вось, напрыклад, ты глядзеў One Piece? Ці чытаў One Piece? Не. Не, ну вось... Мне не падабаецца яшчэ ні One Piece, ні Bleach. Ну, Bleach мне таксама не падабаецца. Я спрабаваў. Але тая ж самая гісторыя. З One Piece'ам тое ж самае. Я хачу стаць лепшым піратам. І ўсё. Там розныя падзеі, там столькі гэтых падзей, што проста дупа. Але галоўная ідэя ў тым, што я хачу быць піратам. Всё. Слухай, а маём ператварэнні ў слізь персонаж таксама расце. Вось. Потым хто яшчэ? Оверлорд. Здаецца, пора адкрываць падкаст пра анімэ на беларускай мове. Вось. Оверлорд таксама персонаж з кожным разам всё, ну, яго іншыя цэлі нейкія. Ну, таксама добра. Зараз я ввогуле хачу даглядзець «Чалавек бензапіла». А я вот яшчэ не пачаў. Я яго чытаў. Слухай, на анімбелі зараз выходзіць. Я яго чытаў, але зараз пакуль не. Галоўная мэта героя гэта бубсы. Цудоўная мэта, як па мне. Чакаю, калі Golden Boy перакладуць на беларускую мову. Ці што неверагоднае аніме. Вельмі раю. Слухай, памятаеш? Памятаю. Зорны дэсант. Так, у мяне з гэтым фільмам связана адна дзецкая траўма. Я не памятаю, я быў у дзіцячым садзе, калі я яго ў першы раз паглядзеў. Ага. І я памятаю вось гэтую пачвару, якая дастае сваю тентаклю, утыківае чуваку мозг. Яно баіцца. І пасля гэтага я пайшоў спаць. Я даглядзеў яго і пайшоў спаць. І ноч не мог уснуць, таму што я баяўся, што нехта ўтыкнецца і высасе мой мозг. Я уяўляю, якім жахі ты быў ад камароў просто. Так вось, аўтары Squad прадставілі шутер па матывах фільма «Зорны дэсант». Гэта большасць ПВЕ шутер. І ён мне вельмі нагадаў Serious Sam, таму што ёсць да халеры пачвар, па якім тебе трэба страляць. Мне здаецца, што там галоўная тактыка будзе гэта хадзіць задам і проста па ўсім страляць. Так, ён, ведаеш, гэта яны ўзялі Alien Shooter
і перанеслі яго у від ад першай асобы. Гэта па-першае, па-другое, ён... Але выглядае цікава. Ну, слухай, быў Evolve, які плюс-мінус, ну, тут тая ж самая задача, але акрамя таго, што ў цябе няма, пака што няма, мы не ведаем, галоўнай нейкай пачвары, якую трэба забіць. Потым быў... як сціга? Я не памятаю. Таксама, гэта проста шутер, дзе на цябе кідаюць арду, і ты такі, ну, убіваць. Ёсць прапанова, давай зараз замовім ежы і паглядзім «Зорны дэсант». Блядь. Можна просто замовіць ежу, бо я есці хочу. Вот. Але калі ў гульне не будзе кат-сцэны з душу, то я не згодзін гэта гуляць. Я таксама. Яшчэ той кат-сцэны, дзе... Гэта, мне здаецца, першыя грудзі, якія я пабачыў у жыцці сваім. А памятаеш, там была сцэна, дзе галоўны герой, я уже не памятаю, Рыкі, я уже не памятаю, як яго клічуць. Рыкі Мортін. Рыкі Мартин. Рыкі Мортін. Вось, ён займаецца сексам з Дізі, якая потым пагібла. Ты іх імена яшчэ памятаеш? Конечно, я столькі разоў гэтую сцэну глядзеў. Просто асобна. Конечно, на касеце. Так там, можа, на касеце нешта іншае было запісана, а ты такі, Не-не-не, «Зорны дэсант». Там была тэма, дзе яны былі у на намётачным гарадке такім, дзе яны стаялі, і у іх там быў адпачынак, ім прывезлі піва, скрыпку і так далее. Яны там тусілі, і яны займаліся сексам. Конечно, вельмі цікава. Адзін з другім. Вось ведаеш, «Зорны дэсант» вельмі цікава аб ім распавядаць як аб фільме, але ад гульні я такога нічога не чакаю. Я ўвогуле не чакаю. Таму што я ведаю, што яны не зробяць такі неверагодны сюжэт. Вось ты ведаў, што сам «Зорны дэсант», кніга, якая напісана, палітычная сістэма, якая там існуе, гэта фашызм. То бок фашызм перамог, і... Я аб гэтым чуў, і таксама, ну, ты акрамя першай часткі глядзеў іншыя? Не, ніколі. І не глядзі. Бо мне здаецца, у іх, быццам ведаеш, бюджэт з некалькіх мільёнаў урэзалі да аднаго снікерсу. Вось. Я такі, цудоўна. Але гульня, я не знаю, мне здаецца, гэта будзе... Вось, ведаеш, калі ён выйдзе ў адзін час з гэтым рэжымам, які абяцалі Blizzard у Overwatch PvE, будзе плюс-мінус адно і тое. Мне здаецца, так. Бо гэта, ну, мы шмат ўжо разоў бачылі. І я ось не памятаю, ці яна будзе кааператыўная, ці не? Да, яна кааператыўная. Ну, вось табе будзе Overwatch толькі з пачварамі жукамі. На календату. Так. Я памятаю яшчэ назву планеты. Календату. Так, я памятаю. Яшчэ цікава тое, што з галоўнай героя яны ж з Буэнас Айресу, які... Амігус. Знічтожылі жукі. Цікава. Я буду аднім глазком пасачваць за гэтай гульнёй, таму што я спадзяюся, што там усё ж таки будзе нейкі сюжэт. І калі яны зробяць сюжэт на... Мне здаецца, не, гэта будзе проста тир. Ну так. Калі б там быў сюжэт на ўзроўні фільма, канешне, гэта быў бы такі AAA тайтл, на які бы я патраціў свае грошы. Мне здаецца, шутарам зараз вельмі складана геймераў яксьці здзівіць. Ну, мы бачылі шутер уже ва ўсіх сусветах. Але з'яўляюцца такія тэмы, як Bioshock. Ну, слухай, калі Bioshock Infinite. Ты памятаеш, які ён быў? Я пасля канцоўкі Bioshock Infinite сядзеў такі, і маліўся. Што? Ну, а яшчэ якія шутары ёсць? Я памятаю, што калі я прайшоў Bioshock, я пайшоў адразу гуляць ва ўсе DLC, якія ёсць. А іх тады не было на расійскай мове, я гуляў на ангельскай. Толькі каб яшчэ пабачыць гэтых персанажаў. Таму што для мяне гэта было так. Ён выцягвае за конту гісторыі. Ну так. Вось мне падабаюцца шутары, якія выцягваюць за конту гісторыі. Таму я ніколі не гуляю у Call of Duty. Таму што мне... Ну, вось онлайновая частка Call of Duty мне ўвогуле не цікава, таму што ў мяне для гэтага ёсць Halo Infinite, якую я лічу, што Halo Infinite, ну, лепш у разоў 100, чым мультиплеер Call of Duty. Таму што ён хутчэй, таму што там... Ну, хутчэй за Call of Duty? Так.
Ну так. калі браць мультыплеер. Ну вось калі так параўноўваць, то Halo Infinite гэта Quake 3. Ну вось прыблізна так. То есть там вось такая дынаміка. Яшчэ там да халеры розных танкаў, самалётаў і так далей. Я памятаю, была гульня вельмі цудоўная, таксама шутер онлайнавы, там дзе ёсць некалькі фракцый, у тебя есть вельмі вялікая мапа, і ты просто кожны дзень на одну і тую ж мапу заходзіш, і кожны дзень рухаецца мяжа тэрыторыі адной з фракцый. Ну это нейкая РВР гульня. Ну так, є такі. Калі памятаеш, была такая тэма Battles for Glory. Яна была зроблена на аснове лінейкі. Так. І там гэта была рэйс versus рэйс, то бок калі вы гулялі ў лінейку, калі не гулялі, там ёсць шмат рас, і гэтыя расы ў Battles for Glory яны паміж сабой враждавалі і не разумелі мову друг друга. І там тэма была ў тым, што каб пампаваць свой лывак, яны зрабілі World of Warcraft? Ну не World of Warcraft. У World of Warcraft гэта ўсё ж такі не рэйс versus рэйс. Не, ну гэта так. Гэта такая міжфракцыонная. А там вось кожная, уяві, каб у World of Warcraft ваявалі паміж сабой усе расы, якія ёсць, і кожны з іх утрымліваў тэрыторыю для прапампоўкі. І вось там была тэма, што вось калі ты хочаш там дапампавацца до 50-го лавака, ты можаш гэта зрабіць. А калі тебе трэба далей ісці, тебе трэба ісці на варожую тэрыторыю на свой страх і рыск. Пампавацца там і ну там з верагоднасцю 100% падыхаць. То бок вам трэба было збірацца кланамі, аб'ядноўвацца кланамі, ісці захопліваць гэтую тэрыторыю, захопліваць замак і толькі потым прапампоўвацца. Пачакаем, паглядзім, што будзе з гульні. Ну так. А пакуль паразмаўляем пра трэйлеры, так? Ой, з'явіўся трэйлер трэцяй часткі вартавых галактыкі. Ты яго глядзеў? Я глядзеў першыя два, другі мне не спадабаўся. Ну, не про трэйлеры, я про фільмы. Гэта чувырла мой бацька. Так. Вось. І я не ведаю, што чакаць ад трэцяй часткі, таму што ўсё ж такі яго здымае Дэйв Ган. І здаецца, што будзе не так кепска, як магло бы быць. Як Тор, так. Але вось пасля Тору я ўвогуле нічога не чакаю ад Марвела, і мне вельмі дзіўна. І з імі же там будзе і Тор, здаецца, таму што Тор же... Там у моманце, мне здаецца, з'яўляўся. Ну так, я просто не глядзеў сам трэйлер, таму што вартавыя галактыкі, яны мне не падабаюцца проста як сусвет. Таму што мне падабаюцца... То бок табе не падабаецца Марвел? Мне падабаюцца касмаоперы, але падабаюцца касмаоперы іншага пляну. Напрыклад, як Прастора. Мне падабаецца. Мне вельмі падабаюцца кнігі экспансіі. Ну, слухай, ўсё ж такі экспансія, не Прастора, пусть будзе. Мне здаецца, што увогуле вартавыя галактыкі гэта не аб гэтым. Гэта просто... Ну, гэта атракцыён. Ты возьмі таго ж самага Чалавека-паука, і вось кожная лакацыя, на якой ёсць Чалавек-паук, гэта можна перенесці на любую планету, любы сусвет, у які трапляюць вартавыя. Ну так, так. Гэта будзе тое ж самае. У іх няма там задачы распавесці, як там у космосе, як гэта ўсё працуе, як гэта ўсё. У іх ёсць просто атракцыён, што вось людзі чакаюць, чаму бы і не. Не ведаю. Ну, мне здаецца, што калі выйдзе, я пагляджу, таму што... Не, так, гэта зразумела. Ён выглядае, як мне здалося, ён выглядае таксама, як і другія две часткі. То бок па красцы, па ўсяму гэтаму. Вось. І там распавядуць гісторыю енота. Самага галоўнага персонажа, калі так глядзіць, таму што ён больш галоўны, ён больш харызматычнага за яго там нікога няма, мне здаецца. Ну так. У гульне пра вартавыя галактыкі яго неверагодна раскрылі. Калі што, яна ёсць у геймпасе, можа. Так, я яе спампаваў, я прайшоў пралог, я яе выключыў, выдаліў і спампаваў Red Dead Redemption. Я такі дзякуй. Выглядае добра. Я пагляджу гэты фільм, калі ён выйдзе. Пагляджу яго, канешне, не ў кіно, пагляджу на якой-небудзь онлайн-пляцоўцы, таму што мы не можам пайсці ў кіно. Прабачце. Да.
мы б занеслі грошы, але у нас просто няма магчымасці Так. такой. Але калі вось Вызвалім Беларусь. выдма калі выходзіла, яна ў Літве яе паказвалі на ангельскай мове. Паказвалі і на ангельскай или на Просто ў літоўскай мове няма такіх слоў, якія ёсць у выдме, і такі запусцім так. Я Хай будзе. ведаю, як выдма будзе па-літоўску копа. Копа. Да. Таму што яна калі выходзіла, я такі пайду ў кіно. Ну я пайшоў у кіно на Копу. ангельскую частку і атрымаў асалоду. Ну калі яны выйдуць на ангельскай мове, тады я пойду. Калі не, тады буду глядзець на якой-небудзь онлайн-пляцоўцы. Я вось зараз сабе прыплаціў. Пайшоў лёсам IT-барады, адмовіўся ад усіх падпісак, праплаціў зараз сабе нейкі. Ты пайшоў лёсам пірата. Увогуле незручна, таму што вельмі шмат сервісаў, хочацца глядзець розныя рэчы і адчуваць сабе чалавекам з гэтага. І куды ты сышоў? Ёсць такі сервіс, а я тебе яго прапанаваў, Вокіно. Вокіно? Так. Але я не зразумеў, як яго праплаціць. Там ёсць тэма, там трэба зайсці не на сайт самого Вокіно. А Телеграм? Ну давай не будзем распавядаць, я тебе распавяду не на запіс, як яго праплаціць. Ён каштуе нічога. Калі што, за 10 евро можна набыць год у 4К. Вось. Цудоўна. Гэта вельмі неверагодна. Але ж там, калі я памятаю, то там же яны не ў дзень рэлізу выходзяць. Не ў дзень рэлізу. Але ведаеш, што я ў дзень рэлізу амаль што нічога не гляджу. Ой, а мне нават і не трэба. Я нічога асабістага не гляджу, калі я гляджу нейкае аніме, то я гэта раблю на анімбеле. Я таксама. Ну, а калі я гляджу які-небудзь серыял, то я гляджу яго, так, через Вокіно. Але не ў 4К, бо мне 4К не патрэбна. Вось мне 1080 за галавой. Што, выйшаў яшчэ трэйлер Супер Маріо Брос, якога агучваюць Крыс Прат. Ты яго глядзеў? Нет. О, курва. Але я буду глядзець гэты мультфільм. Так, я таксама. Ёсць, няма ніякіх пытанняў да агучкі іншых персонажаў. Увогуле ніякіх. Але да агучкі Марыо? Таму што там Крыс Прат гуляе сам сабе. Ён усё ж такі Крыс Прат. Ну, ось ты памятаеш, які голас у Марыо прыкладна? Конечно. Ну, такі вот это вось всё. Не, зразумела, што ў мультфільме, можа, гэта неуместна было б, каб мужику з вусамі такі голас рабілі. Але прабачце, калі ён разбаўляе вот так, і ты сидзіш, слухаеш Марыо, ты мяне трахнуць хочаш ці што? А ты ўжо прайшоў Супер Марыо Одісе на той момант. І ты ведаеш вось гэта, а потом ты чуеш, як ён табе вушкі поласкае, такі вусаты дзядзька хопіць. Шляпу у яго там ёсць, якую ён закідвае ў розныя грыбы? Ой, мне здаецца, ён просто там закідвае грыбы. Грыбамі. Я яго не цалкам паглядзеў, я паглядзеў ось пачатак там, дзе ён пачынае размаўляць, такі жах. Трэба будзе потым з тобой паглядзець яго. Цікава, як Nintendo суецца просто у гэтае ўсё, у кінасусветы, таму што ў іх жа былі такі ўжо пробы сунуцца, і яны не атрымались. Атрымаўся порно Марыо. Ты ведаеш пра гэту гісторыю? Так. Ці што знялі порно-пародыю на Марыо. Слухай, ёсць порно-пародыя на пакемонаў. О! Я табе столькі магу порно-пародыю. У мяне быў момант, калі я просто глядзеў порно-пародыі. Ну, ось я просто глядзеў. Мне было цікава. І была порно-пародыя на, памятаеш, Эдвард Рукі-ножніцы. Эдвард Рукі-пенісы былі? Так. А самая кринжовая пародыя, якую я бачыў, гэта пародыя на Скубіду. Самая кринжовая порно-пародыя, якую я бачыў. Так, пачакай, у мяне ёсць пытанне. Гэта мой першы секс. Не, у мяне тэхнічнае пытанне. З кім займаўся Скубіду сексам? Скубіду не займаўся сексам. Я наглядзеў, як звычайная сабака, просто каля ложыка сядзеў і такі, што вы там робіце? Самая такая крыповая порно-пародыя, якую я глядзеў, гэта была порно-пародія на The Walking Dead. І там дзяўчына была... Я бачыў Sex Dead, ці як яна называецца, там таксама зомбі снашаюць.
Ось там была дзяўчына, якой выстрэлілі ў голову, ну там заграміравалі яе. Вось, і она ляжыць з... Так это ў Даркнеце глядзеў, ці што? Не-не-не, у тэлеграме. Ну, І ён займаўся з ёй сексам, і гэта звычайна выглядае так, нібыта гэта труп. І ты такі, што? Я гляджу. Навошта яшчэ на гэтай драчу? Я на само З неяк. вами падкаст Першынікаўскі. Мы ператварыліся ў замяніць расстрэлам канцаткова. Калі вы ніколі не слухалі падкаст замяніць расстрэлам, Ніколі яго не слухайце. ён быў такі. Ось так, Марыо порнапароды, добра, цудоўна. Яшчэ таксама ёсць трэйлер The Last of Us з'явіўся, і гледзячы на яго, ну, яксьці не ведаю, выглядае як род-муві. Слухай, гледзячы на гэты трэйлер, я вырашыў, што я цалкам не буду глядзець гэты серыял. Я пагляджу толькі першую серыю. Я ўпэўнены ў тым, што яна мне не спадабаецца. Не ведаю чаму, таму што ўсё ж такі да ўзроўню гульні яны не ну то гэта просто ведаеш, тая мэта, якую яны ставяць, она недасцяжыма для гэтага серыялу, таму што ў такім фармаце вось колькі гадзін трэба, каб прайсці The Last of Us. Ну мне здаецца, ну гадзін 70. Мне здаецца, што за 70 гадзін серыяла яны не смогуць раскрыць гэта ўсё, таму што ўсё ж такі там цябе трэба исследовать мир і так далей, і ты знаёмішся з персанажам. Ну увогуле я не ведаю. Я паглядзеў на каст, і гэты каст мне не падабаецца. Ну я разумею, што мабыць яны зробяць нешта. А ён на HBO выходзіць ідзе? Так. Ну мабыць HBO мало лайна выпускае, таму што ў іх там ёсць і HBO Shorts і HBO Max. HBO Max ёсць. Ну мабыць будзе добра, але вось гэта не моя тэма. Вось гэта такая ж не моя тэма, як гульня тронаў. Вось не падабаецца мне гульня тронаў, і ўсё на такая таксама ты HBO. Ну так. Я калісьці прачытаў кнігі мне больш-менш спадабаліся, а серыял я глядзеў з першага сезона, тады скончыў універсітэт. І для мяне, ну я такі, ну добра, выйшаў серыял па кнігі, якую я калісьці чытаў. Я паглядзеў там першы і другі сезон, я потым паглядзеў, а потым просто забіў я так. Ну слухай, ну з Дзюна жа у цябе такога не было? З Дзюны не было, таму што Дэні Вільнёў усё ж такі з... Мастак. Ну, па-першае так, ведаеш, што «Выдма» і «Бягучы па лядзе» гэта два такіх кінасусвета, к якім дакранаюцца вельмі асцярожна. Таму што гэта там, напрыклад, не Гаррі Поттер, які ўжо цалкам толькі атракцыён. І калі ты робіш фільм па «Выдме», канешне, ты робіш яго так, каб спадабалася тым, хто фанацее ад кнігі. Ну, так. Вось вельмі на жаль, што мы не паразмаўлялі з Мішам на першым літаратурным пра фільм «Выдму», таму што мы оба яго глядзелі. І вось... Я да яго такі дайшоў да сіх. Я цябе вельмі раю. Але што цябе трэба разумець пра гэты фільм? У гэтым фільме няма сюжэту. Таму што ўвесь сюжэт цалкам пачынаецца пасля падзей фільма. Ну ён просто пагружае. Гэта толькі каб цябе пазнаёміць з сусветам, і гэты фільм не трэба глядзець на перамоткі. Цябе трэба надзець слухаўкі, уключыць гэты фільм і проста атрымліваць асалоду там на працягу 3 гадзін. 3 гадзіны, ці знайсці гэтыя 3 гадзіны. Ну так. Таму вось гэтага мне не хапае у трэйлеры The Last of Us. Я не адчуваю таго, што яны вельмі асцярожна дакранаюцца да гэтага сусвету. Таму што мне здаецца, што гэта проста яшчэ адзін кіношны атракцыён, на якім проста будуць зарабляць грошы. Яшчэ адзін блокборн кіно. Так, але ж мы ведаем, што кіно, якое як мастацтва, таксама вельмі добра прыносіць грошы. Можна паглядзець на тую ж самую «Выдму». Можна паглядзець на таго ж самага «Бягучага па лядзе», які
вельмі такое странное кіно, я пра апошняго бягучага паляза кажу, але мне так сумна было яго глядзець, але ён усё ж такі атрымаў усе свае грошы ў кінотэатры. Яго трэба глядзець пасля таго, вось як трэба глядзець бягучага палязя. Трэба адразу паглядзець першую частку, а потым глядзець другую частку. Ось я хочу першую паглядзець. І для мяне, канешне, было адкрыццём, таму што я першы раз глядзеў бягучага палязя ў дзяцінстве, яшчэ які з Харрысонам Фордам, але толькі ў 20 з халерай год я зразумеў, што Харрысон Форд тую дзяўчынку згвалтаваў, а не ў іх быў проста секс. І я калі гэта зразумеў, мне пазл сышоўся. Дзякуй за спойлер. Ну там гэта, паглядзі першую частку і другую частку, вось я забіраю. А пасля гэтага паглядзі выдму. Каліста протакол выйшаў нарэшце. Яшчэ не набываў, дарэчы, хачу набыць яго, але толькі ў наступным месяцы набуду. Я нават не буду яго набываць, бо гэта, па-першае, хорар. Тебе не падабаецца, я памятаю. Так. І як дзіўна тое, што на яе адразу паляцела лайно за тое, што яна дрэнна аптымізавана на ПК, за тое, што... Таму што ПК богі не звыклі з тым, што не яны галоўныя. За тое, што ў них шэйдеры не кампілююцца. Ну, па-першае, гэта кансольны праект. Гэта праект... Па-першае, гэта гульня толькі выйшла. Ну, так. І мы ведаем, як зараз выпускаюць. Са стартамі гульні вельмі складана зараз увогуле. Я заўважыў, што гэта не толькі тыя ж самыя, тое, што апошняе было, што кіберпанк, што вось вот гэтага лайно. Ну, так, не трэба, як па мне, адразу набываць гульню, калі ты не вельмі ўпэўнены ў том, што выйдзе вельмі добра, калі гэта не якая-небудзь, не ведаю, Sony, якая робіць свае гульні, проста ўжо ў іх ёсць макет на лад усіх. І ты такі, добра. Я пакуль пачакаю яшчэ месяц-другі, а потым пагуляю. Зразумела, што нам, як тым, хто абмяркоўвае гульні, гэта не ў тэму, але ўсё роўна. Можна і пачакаць, пакуль выйдуць патчы, а потым ужо і выгуляць. Канешне. Як звычайны геймер я з табой згодзін, таму што мне здаецца, што амаль што ўжо ў 2023 годзе праз месяц трэба звыкнуцца з тым фактам, што адразу добрага нічого няма. Адразу добрага нічого няма, трэба чакаць патчы першага дня, першага тыдня, першага месяца і так далей. Я не чытаў пра праблемы на кансолях. Усё ж такі. Толькі на ПК. Толькі на ПК. Таму я ўсё яшчэ раю, у вас ёсць прылада, на якой можна гуляць у гульні, якая проста зроблена для гэтага. Я не разумею, навошта зараз гуляць на ПК увогуле. Таму што ПК для мяне выконвае такія рэчы, як праца, як запіс падкастаў, як монтаж, як напісанне тэкстаў і так далей. Таму я не разумею, канешне, навошта гуляць на ПК, калі... Вось... Мне людзі кажуць, што вось у мяне там MacBook, я там працую распрацоўшчыкам, я не магу гуляць у гульні, але хачу набыць сабе Nintendo Switch Lite. І ўсё. Так. Цябе даже не трэба набываць там вялікую нейкую кансоль. Набыць сабе просто спачатку Nintendo Switch Lite. Паглядзіце, будзеш ты ўвогуле гуляць. Так, набудзь к ёй Super Mario Odyssey і якую-небудзь Зельду. Так. І заліпні на ўсё жыццё. І заліпні на ўсё жыццё, так. Гэта так. Не ведаю, мне яксьці... Я звыкся з тым, што ось калі, ведаеш, гульня толькі выходзіць, і на яе выходзіць якісьці дрэнны агляд, ты адразу такі, зразумела. Калі гульня толькі выходзіць, пачакайце, лепш пачакайце. Тое ж самае я хочу зрабіць і з Hogwarts Legacy. Я не буду яе набываць адразу. Я пачакаю, пакуль пройдзе тыдзень ці два. Я таксама. Потому што я не бачу сэнсу набываць гульню і гуляць сырую гульню. Я яе набуду адразу, але адразу я не буду гуляць.
Ну, Я так. просто яе набуду па прадзамоўкі. Мгм. Там зніжка 20%. І пасля гэтага просто пачакаю месяц, калі выйдуць усе патчы, я яе запушчу. Таму што я не захоплены сусветам Гарры Поттера. Так, Увогуле, для мяне гэта самы такі звычайны сусвет. Калі б такая гульня выхадзіла па, напрыклад, Уладару пярсцёнкаў, тады б я быў на хайпе просто дупа. А калі б па Дзюне? А калі б па Дзюне ўвогуле. Ну добра, гэта будзе момант, на якім можна будзе акунуцца зноў Гарры Поттера. Мабыць, я пагляджу некалькі фільмаў. Я ўсё спрабую паглядзець Гарры Поттера цалкам з пачатку да канца, але мяне ўсё яшчэ не хапае, гляджу яго да трэцяй часткі і пасля гэтага вырубаю, таму што мне далей не цікава. У мяне быў момант, калі я не разумеў гэтыя фільмы, ні Уладара пярсцёнкаў, ні Гарры Поттера. Я такі, ну гэта просто доўгія сказкі і ўсё. І потым я, мне здаецца, года 34 вырашыў за тыдзень паглядзець усе гэтыя фільмы. Гаррі Поттер мне спадабаўся, так, вельмі цудоўна, але Уладар пярсцёнкаў такі вау. Ну, Уладар пярсцёнкаў выкліківае вау эфект. Так. Need for Speed Most Wanted Unbound. Спампаваў. Зараз можна спампаваць і пагуляць праз Game Pass. Тебе даюць 10 гадзін, каб яго паспрабаваць. 10 гадзін. 10 гадзін, так. Увогуле, калі казаць пра балы, якія атрымлівае гульня, зараз на метакрытыкі ў яе 80 балаў з 100. Ага, сярод 5 водгукаў. Ну так, што не так. Але на Steam 87 дадатных у Xbox Store 3,5 бала з 5. То бок то таксама не дрэнна. Што хочу сказаць пра гэтую гульню. Яна мне вельмі нагадае другі Underground, таму што там мне здаецца, у іх на гэта і быў рахунок. Так. Дынаміка, кіраванне машыны і так далее, усё добра зроблена, але бляха-муха, усе гэтыя эфекты анімешныя, гэта просто... Яны ж убіраюцца. Ну так, але гэта вось як, ведаеш, як просто... Як Джоджо глядзець. Так, калі гэта з'явілася, мне цікава. Вось хто быў ты чалавек такі, а яшчэ напіхаем анімешных VFX-аў. Не ведаю я, навошта гэта было зроблена. Слухай, там ёсць нейкі рэпер, у якога там ёсць тачка. Не Асапа Рокі, а... Ну, некі рэпер. Ну так, ён на Мерсе ездзіць. Угу. Так, ведаю. А я на Тойоце. Мне спадабалася тое, што адзнакі ўвогуле водгукі так раздзяліліся цудоўна. Тое, што адным падабаецца кіраванне, магчымасць тюнінгу аўтамабілей, а другім гэта не падабаецца. Тое ж самае. Не, мне гэта спадабалася. Я кажу, што нагадвае другі Underground. Не першы Underground, таму што ў першым Underground ўсё ж такі не было адчыненага сусвета. Тут ёсць горад, па якому ты можаш катацца, ты можаш сабе зарабляць розныя машыны. Там крыху іншая сістэма. У апошнім Need for Speed была такая сістэма, што ты можаш любую машыну ўзяць. Любую, з якой ты састукнулся, калі ты ее ўбачыў у свеце, ты можаш яе ўзяць сабе ў гараж. Тут ты апошняе гуляў NFS Most Wanted? Не. Была частка NFS Most Wanted, якую все клікалі Most Wanted 2. Ну, мабыць, какая ремастер была. Не, так. Там такое лайно было. Але кіраванне машын не спадабалася там. Вось, і там была такая тэма, што ты тачкі не набываеш, ты іх знаходзіш па свеце. Так, вось у гэтую я гуляў. Гэта NFS Most Wanted. Ну добра. Я не ведаю, можа там і далей гэтая сістэма засталася. Там мне гэта не спадабалася, ці што. Гэта больш похожа на класічны NFS, але ўсё ж такі я не разумею, навошта мне гуляць у NFS, калі ёсць Forza Horizon, якая лепш па ўсім параметрам. Тюнінг. Будь здрав. Не, я пра аркадныя рэжымы кажу. Што як аркада, ўсё ж такі Forza Horizon лепей ў разоў 10. Ну, не ведаю, я пагуляў у Forza, я такі, ну добра, гэта NFS. Ну так. Бо у мяне першая гульня, ось гонкі, гэта была NFS. Ну, у мяне таксама. Ці ўвогуле MotoGP. Але NFS страціла вось свой вось гэты неверагодны попыт.
таму Пасля Most Wanted. 10, да, каля Most Wanted, таму што потым быў Карбон, потым яшчэ слухай, нешта было. Я памятаю, што мы Карбон з братам прайшлі, мне здаецца, за 34 гадзіны. Так? Так. Калі я не памыляюсь. Но мы яго вельмі хутка прайшлі. Як стрэй. Мгм. Я памятаю, што я вучыўся ў школе, я тады вельмі захварэў, і я тады праходзіў Underground 2, і каб прайсці цалкам весь Underground 2, у мяне ўшло вся моя хвароба. Вось 2 тыдня я валяўся дома, і вось за 2 тыдні я яе прайшоў, і мне было вельмі цікава. Я бачу вельмі шмат пачало з'яўляцца гэтых тиктокаў з параўнаннем музыкі у Unbound і Most Wanted. Што вы параўноўваеце зараз увогуле? Іншы час, не тая музыка зараз. Я паслухаў музыку і выключыў яе праз менюху, таму што мне не цікава. Я не магу з такой. Там просто нейкі рэпчык. Рэп, просто рэпчык. Таму мне здаецца, што Параўнанне з Most Wanted. тыя дзеці, якія зараз будуць тыя дзеці, якія зараз будуць гуляць у гэту Need for Speed, мне здаецца, будуць годныя лічыць гэтую музыку. Ну так. Але для мяне, як для старога роцкера, які памятае, якая музыка была ў першым андэграўндзе, весь гэты Static X, будуць Фума Валентайн, Element 80, слухай, шмат чаго. На гэты конт добра высказаўся Рудзі. Ён у апошнім сваім відосе, я не памятаю цалкам мыслю, але сэнс у тым, што яны робяць для кожнага пакалення. Яны не робяць для цябе старога. Я разумею. Я па гэтаму кажу, што тыя дзеці, якія будуць у гэта гуляць, яны будуць лічыць гэта неверагодна. Хтосьці будзе і тора апошняга лічыць добрым фільмам. Ну так, калі пройдзе час. Усё ж такі ведаеш, што калі так паглядзець з дзяцінства, мне падабаецца шмат фільмаў, якія такія сабе. Не кажу, што гэта там адкровенна лайно, але ёсць фільмы, якія мне падабаюцца. І там, напрыклад, Кароль абезьян ты глядзеў калі-небудзь? Вось, калі ты его глядзіш зараз, гэта крыпатой. Але вось я яго учора пераглядаваў, таму што... Слухай, які Планета абезьян, тое ж самае. Ну так. Першая частка. Ну, ось апошнія фільмы няма ніякіх прэтэнзій. Гэта добрая гісторыя, але дагэтуль гэта, дзякуй. Дзякуй вялікі, што былі з намі ўвесь гэты час. Не забывайце далучацца да нас у нашай цудоўнай тэлеграм-групе «Першыя гікаўскі». Таксама далучайцесь да нас на ўсіх зручных для вас пляцовак, каб слухаць наш падкаст. Не забывайце пра адзнакі, заставляйце свае падабайкі, райце, пашыруйце сярод. Гэта вельмі нас прасоўвае, таму калі ласка, калі вам галоўнае, каб пасля нашых падкастаў нам не прасунулі.